Беларусь – одна з самых лясных дзяржаў свету. Захаванне прыроднага багацця – абавязак кожнага. З 9 по 16 красавіка па ініцыятыве Міністэрства лясной гаспадаркі у Беларусі пройдзе рэспубліканская акцыя «Тыдзень лесу», якая прысвечана году гістарычнай памяці. Далучайцеся да стварэння новых лясоў, а ўсім неабходным матэрыялам вас забяспечыць лясгасы краіны. Пасадзі сваё дрэва.